Вітаем вас у эфіры Беларусь-3 навіны культуры на календары 9 чэрвеня. У гэтым выпуску прэм'ера спектакля ад культурнага праекта «ТОК», кніжныя сустрэчы ў Мірскім замку, новы мабільны дадатак з беларускімі аўдыёказкамі, а таксама навінкі ў эфіры радыёхвалі «Культура». Час падводзіць вынікі. Фестываль «Маладзечна-2019» урачыста закрыўся песнямі мэтараў айчыннай эстрады. Прагучалі са сцэны амфітэатра і новыя галасы. Аб адметнасцях і асаблівасцях свята раскажа наш карэспандэнт Дар'я Валкавец. Новыя зоркі запалены, імёны пераможцаў названы. Фестываль «Маладзечна-2019» адыграў апошнія ноты. На ўрачыстым закрыцці ўсе беларускага свята песні і паэзіі Ірына Дарафеева з ностальгіяй узгадвае свае першыя крокі. Яны таксама пачыналіся з маладзечнінскай сцэны. Я даже не верю, потому что в 93-м году я первый раз выступала на фестивале «Молодечно», и я понимаю, что прошло 25 лет. И в это очень не хочется верить, а с другой стороны я рада тому, что сегодня прозвучит песня, одна из которых самая моя близкая, самая родная Реченька. И эту песню мы исполнили впервые с госансамблем танца, и она стала таким маленьким шедевром на белорусской сцене. И я надеюсь, что сегодня именно в этом прочтении, в новом каком-то светлом, свежем, с новой аранжировкой, эта песня прозвучит по-новому, и мы обновимся. Здаецца, нельга ўявіць закрыццё фестывалю без самай народнай вядучай Алены Спірыдовіч. Сама заслужаная артыстка заўжды з задавальненнем адзначае поспехі музыкантаў, пачынаўшых сваю кар'еру з конкурсу ў «Маладзечні». Я очень часто встречаюсь на концертах, и когда объявляю кого-то из молодых артистов, значит, в его регалиях я, когда нахожу лауреат Национального фестиваля белорусской песни и поэзии «Молодечно», я очень радуюсь. И думаю, вот еще одному талантливому человеку этот фестиваль дал возможность показаться и, может быть, как-то на крыло встать, что ли, в профессии. Так конкурс адыграў вырашальную ролю ў эстрадным шляху удзельніка ансамбля песняры Ігора Дударчыка. Менавіта тут яго заўважылі і запросили долучиться до коллективу. Именно по этому конкурсу, как мне он сказал, именно, что заметил, я пел 2 песняровские песни. И вот я тут. Так что «Молодечно» — это кузница талантов. Здаецца, 19-й фестываль толькі скончыўся, але хутка пачнецца падрыхтоўка да наступнага юбілейнага свята «Маладзечна-2020». Традыцыйна каманда тэлеканала «Беларусь-3» рыхтуе запіс канцэрту закрыцця. Яго можна паглядзець у эфіры тэлеканала ў 22:30. Чэрвень для культурнага праекта «ТОК» завершыцца прэм'ерай спектакля Александра Марченкі «Прымітыўны». Гэта пастаноўка пра мастачку Алену Кіш, пра якую мы не ведаем амаль нічога. Ад яе засталася толькі легендай і адна старая фатаграфія ў пашпарце. У спектаклі прадстаўлена тэатральнае даследаванне жыцця і творчасці загадкавай стваральніцы дываноў-маляванак. Галоўную ролю выканае Александр Малчанаў. Прэм'ера пройдзе 27 чэрвеня. 15 чэрвеня ўсе прыхільнікі кнігі запрашаюцца на фестываль-форум кніжнай сустрэчы ў Мірскім замку. Менавіта тут, у сценах унікальнага помніка архітэктуры, у жыхароў і гасцей краіны будзе магчымасць даведацца пра навінкі беларускай кніжнай справы. У рамках мерапрыемства пройдуць майстар-класы, аўтограф-сесіі і творчыя сустрэчы з выдаўцамі і пісьменнікамі Беларусі і блізкага замежжа. Пра іншыя цікавыя падзеі, што адбываюцца гэтымі днямі ў свеце музычнай індустрыі, у нашым наступным сюжэце. Группоўка «Ленинград» выпустила провокацыйны кліп на песню «Иисус». У відэа дзяўчына пад уздзеяннем псіхатропных рэчываў прыходзіць у начны клуб і бачыць там чалавека, падобнага на Ісуса Хрыста. Работа напоўнена рознымі адсылкамі да біблейскіх сюжэтаў. Кліп за пару дзён паспеў узбударажыць пэўную частку грамадства. Многія палітычныя дзеячы ўжо адправілі заяву ў следчы камітэт з патрабаваннем праверыць новую работу Сергея Шнурова.
Розкажіть мені, що кому я винна. Філіжанка я або може бочка винна. Зорка украінскага жаночага рэпа Алёна падзялілася анімацыйным лірык-відэа на адзін са сваіх першых хітоў «Як бы я була не я». Яго стварыў украінскі мультыплікатар Сашко Даніленко. Алёна Саўраненко, гэта сапраўднае імя выканаўцы, у гэтым трэку дэманструе магчымасці свайго голасу, тэхніку і неверагодны флоу. Сказочно богаты, ты я. Гурт «Дайце танк» прэзентаваў кліп «Мы». У роліку, які зняў рэжысёр Даніла Нагорнавы, маладая закаханая пара бегае па Маскве з загадкавым кейсам у руках. У фінале чамаданчык выкрадаюць зялёныя чалавечкі, падобныя на іншапланецян, а ў ім аказваецца цацачны сінтэзатар. Беларуская IT-кампанія, якая займаецца распрацоўкай і прасоўваннем мабільных праграм, выпусціла бясплатны дадатак з беларускімі фальклорнымі аўдыёказкамі. Гэта некамерцыйны праект, створаны, каб прыцягнуць увагу да беларускай гісторыі і аўтэнтычнай культуры. 53 казкі, якія на працягу 20 гадоў збіраліся даследчыкамі, аб'яднаны ў тэматычныя катэгорыі. Чароўныя казкі, казкі пра жывёл, дзіўныя казкі, казкі пра жыццё, павучальныя казкі і казка пра салдат. Тэлеканал «Беларусь-3» пачынае паказ шматсерыйнага фільма «Апостал» пра працу разведкі Народнага камісарыята ўнутраных спраў у гады Вялікай Адчыннай вайны. У ролях Яўген Міронаў, Мікалай Фаменка, Дар'я Мароз, Андрэй Смірноў. Глядзіце першую серію заўтра ў 14:05. Я подумал, что если мы пошлем к Гельдриху вместо Петра Павла, Владимир Семенович, они ж похожи, как две капли воды. Мать родная не отличит. Прямо апостолы какие-то. Петр и Павел. У мастацкай галерэі універсітэт культуры праходзіць персанальная выстава італьянскага мастака Алідора Каточчы «Колер і матэрыял». У экспазіцыю ўвайшло каля 30 работ, выкананых у стылі эклектыкі, змешвання жывапісу і дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва. Экспазіцыя будзе працаваць да 12 чэрвеня. Тэатр HD 12 чэрвеня падрыхтаваў паказ спектакля, які стаў адной з самых гучных падзей сезона. «Усё пра Еву» бельгійскага рэжысёра Іва Ван Хове у пастаноўцы лонданскага тэатра Ноэла Куарда. Асновай п'есы стаў фільм Джозефа Манкевіча, які атрымаў у 1950 годзе 14 намінацый на прэмію «Оскар». Якімі навінамі і падзеямі жыве гэтым часам замежжа, зараз даведаемся. Амстэрдамскі рэйс-мюзеум аддае даніну павагі самаму знакамітаму мастаку Нідерландаў і майстру аўтапартрэта Рэмбрандту. З нагоды 350-й гадавіны смерці мастака у музеі выстаўлена 22 карціны, 60 малюнкаў і каля 300 лепшых гравюр. Усё ад вялікіх партрэтаў да невялікіх накідаў. Думаю, выстава цудоўным чынам тлумачыць, кім быў Рэмбрандт як асоба. З аднаго боку мы бачым яго асабісты свет, з другога разумеем, што ён быў адным з самых вялікіх эксперыментатараў і наватараў заходняга мастацтва. Галандскі жывапісец нарадзіўся ў 1606 годзе і стаў адным з найвялікшых мастакоў гісторыі заходнееўрапейскага мастацтва. Ён напісаў каля 40 аўтапартрэтаў, 32 выгравіраваў. Такую колькасць сваіх вобразаў Рэмбрандт напісаў, каб навучыцца правільна выказваць розныя эмоцыі. Потым атрыманы вопыт ён ужываў у больш маштабных працах. Ужо ў 21 год у мастака былі свае вучні. Ён браў вялікія ганарары за працу і мог упэўнена прылічыць сябе да мастацкай эліты. Хоць яму спадарожнічаў поспех, Рэмбрандт перажыў і асабістыя драмы. Яго каханая жонка Саскія памерла ва ўзросце 29 гадоў. Мастак перажыў банкрутства, а таксама смерць сына. Выстава паказвае шлях Рэмбранда ад маладога, не па гадах знакамітага жывапісца да майстра залатога стагоддзя.
На камернай сцэне тэатра імя Янкі Купалы заўтра спектакль «Шабаны», сцэнічная версія паводле рамана сучаснага беларускага пісьменніка Альгерда Бахарэвіча. Гэта гісторыя, якой гучыць тэма радзімая, таксама закранаецца праблема эміграцыі і вяртання. Рэжысёр спектакля Алена Ганум, мастацкі кіраўнік Мікалай Пенігін. Днямі ў выставачнай зале музея гісторыі беларускага кіно ў рамках міжнароднага фестывалю мастацтваў «Арт-Мінск-2019» пачала працу выстава «Галоўная драпіна», на якой экспануюцца работы аднаго з самых вядомых прадстаўнікоў сучаснай канцэптуальнай беларускай фатаграфіі Ігара Саўчанкі. У аснову аўтарскага падыходу мастака пакладзена ідэя пераздымкі першапачатковага архіўнага фотаадлюстравання. Экспазіцыя будзе працаваць да 7 ліпеня. Новае кіраўніцтва заўсёды прадугледжвае змены ў рабоце калектыву. Тым больш, калі калектыў творчы. Якія інавацыі чакаюць радыёстанцыю «Культура» і якія традыцыі будуць адноўлены ў эфіры з прыходам дырэктара Владзіміра Трапянка, мы даведаліся ў наступнай размове. Прывітанне, Владзімір, тэлеканал «Беларусь-3» і радыёканал «Культура». Мы выконваем аднолькавыя задачы. Дарэчы, цікава, ці ведаем мы тых, для каго ствараем? Вядома, ведаем. Мы працуем для тых, хто выбірае вечныя каштоўнасці, гэта, дарэчы, наш слоган. І мы працуем для тых, хто цікавіцца культурай, мастацтвам. Гэта інтэлігенцыя абсалютна розных узростаў. Як дзеці, таму што ў нас ёсць дзіцячы блок, які называецца ДНК, дасціпныя, нястомныя, кемлівыя. І аж да таго моманту, пакуль чалавек варты і годна ўспрымаць інфармацыю, для такой аўдыторыі мы і працуем. І ўсё ж мне падаецца, радыё сёння куды больш складана прапанаваць аўдыторыі новыя формы, чым тэлебачанню ці інтэрнэту. Радыё зараз заваёўвае новыя формы для сваёй рэтрансляцыі. Мы паступова выходзім яшчэ і ў інтэрнэт-прастору. У нас пішуцца самыя рэйтынгавыя папулярныя нашыя перадачы. Гэта ў прыватнасці нашыя блокі «Дыялогі пра культуру» і «Культурныя скрыжаванні», дзе мы ствараем менавіта відэаверсію і потым выкладваем у YouTube. Інтэрнэт-візуальны складнік. І такім чынам мы, радыёстваральнікі, спрабуем ахапіць як мага большую аўдыторыю. Самая рэйтынгавая праграма «Дыялогі пра культуру». Гэта прыемна. Гэта той праект, які існуе на канале «Культура», літаральна з першых дзён вяшчання канала. Перадача, на якую збіраюцца спецыялісты ў пэўнай вобласці мастацтва на абмеркаванне тых падзей і тых абставін, той сітуацыі, якой развіваецца культура. Ужо на працягу амаль 18 гадоў гэты праект застаецца любімым, застаецца папулярным і застаецца актуальным, што немалаважна. Традыцыйнае пытанне да новага кіраўніка, якіх інавацый, новых праграм нам чакаць на хвалях радыёкультура. Калісьці на канале «Культура» зараз таксама быў папулярным праектам канцэртная зала. Гэта былі трансляцыі з нашых залаў, канцэртных, з тэатраў. Зараз мы зрабілі акцэнт на трансляцыю канцэртаў Еўрапейскага вяшчальнага саюза. Але ўсё-ткі хацелася б нам, каб доля вяшчання менавіта беларускіх канцэртаў у нашым эфіры павялічылася. І ў гэтым выпадку мы пайшлі на цесныя кантакты з тэлеканалам «Беларусь-3». Мы будзем зараз разам запісваць канцэрты, запісваць спектаклі, у прыватнасці ў вялікім тэатры, у музычным тэатры Беларусі і на сцэне Белдзяржфілармоніі і гэтак далей. Спадзяюся, гэта будзе цудоўная практыка. Дарэчы, радыёканал «Культура» адраджае зараз традыцыі радыёспектаклі. Летась вясной у нас на канале «Культура» адбылася прэм'ера дзіцячага радыёспектакля «Падарожжа ў краіну мурашоў». І такім чынам мы падтрымалі традыцыі літаратурна-мастацкага вяшчання беларускага радыё. Традыцыя вядзецца гэта, дарэчы, з 1920-х гадоў. Любы канал павінен выхоўваць свайго слухача, гледача у тым ліку, пачынаючы з малога ўзросту. Менавіта для дзяцей летась мы паставілі гэты радыёспектакль па п'есе Тацяны Мушынскай. Над гэтай пастаноўкай працавала рэжысёр Ліка Пташук. Гэта, дарэчы, быў першы радыёспектакль на канале «Культура» за амаль 18 гадоў вяшчання. Наступнай нашай пастаноўкай быў радыёспектакль, які называецца «Танец з рапірай». На канале «Культура» прайшоў конкурс радыёп'ес для сучаснага радыётэатра. Ягор Конеў, драматург, перамог у нашым радыёконкурсе, па п'есе якога быў пастаўлены наш другі радыёспектакль. Над пастаноўкай працавала рэжысёр Ліка Пташук і гукарэжысёры Валерый Бяляеў і Сергей Бутоўскі. Зараз у студыях радыёкультура ідзе праца над спектаклем «Чорная панна Нясвіжа».
Гэта радыёверсія спектакля, амаль перанесены твор з купалаўскай сцэны сюды ў нас у радыёстудыі, але гэта зусім іншы твор. Нягледзячы на тое, што мы працуем па п'есе Алексея Дударова і нягледзячы на тое, што там гучыць музыка, якая была выкарыстана ў купалаўскім тэатры. Адзінае, што, напэўна, засталося з твора, які ідзе на сцэне купалаўскага тэатра, гэта акцёрскае выкананне. Ведаю, што ў свой час аўтар п'есы Алексей Дудараў нават не прысутнічаў на рэпетыцыях у купалаўскім тэатры, але ў вашым выпадку ён дапамагае ствараць пастаноўку. Што тычыцца працы з Алексеем Ануфрыевічам, сапраўды ён дапамог нам, і ён, між іншым, як вядучы, будзе весці гледача ва тых абставінах, пра якія вядзецца гаворка ў гэтым радыётворы. Апрача радыёспектакляў на канале «Культура» таксама выходзяць папулярныя праекты, якія называюцца літаратурная анталогія і радыёбібліятэка. Гэта спрошчаны варыянт тэатра перад мікрафонам, калі адзін акцёр у прамым эфіры агучвае літаратуру. І гэта таксама фішка канала «Культура». Дзякуй, Владзімір, і чакаем новых, добрых культурных навін ад нашых калег радыё «Культура». Гэта ўсё, што мы меліся вам расказаць. Глядзіце навіны культуры і заставайцеся на Беларусь 3. Разам з намі будзьце ў курсе самых значных падзей. Да сустрэчы.